Недзе под колючими кустами ажын ляжыць маленькае каралеўства фей і эльфаў. Усе яго жыхары вельмі маленькія. Я бен эльф. А я принцесса Холли. Полетели, давайте гулять. Почекай! Маленькае каралеўства Бена і Холі. Сённяшнія прыгоды пачаліся у маленькім замку. Дейзи и Поппи. А сёння у нас на сняданак каша. Кашка! Але котелок стоит пусты. Так, Холі. Сёння Дейзі і Поппі папрактыкуюцца ў чараўніцтве. Няня Сліва навучила іх простаму заклёну. Палочки! Нешта ў мяне дрэннае прадчуванне. Проста ўдакладніць, няня Сліва. Нічога ж не можа пайсці не так, праўда? Праўда, ваша міласць. Не хацелася падтрымаць чарговы жыле-патоп. То было жыле, а каша гэта зусім іншае. А Дейзі і Поппі так старанна займаліся. Маленький котелок, запаўняйся. Яшчэ. Малайцы, Дейзі і Поппі. Хі-хі! Блізняткам варта часцей рабіць сняданне. Даволі смачна. Больш! Дейзі, Поппі, стойте! Больш! Патоп з кашай! Спыніце яго, няня! Маленький котелок, стой! Фея! Я ўся ў гэтай агіднай кашы. Дзякуй сястрычкам-жартаўніцам. Ну, Холі, памятай, што Дейзі і Поппі проста дзеці. А я імгненна ўсё прыбяру. А я і забыла, што блізняткі ведаюць слова «больш». Больш! Калі я была дзіцем, маім першым словам стала «бамс». Але для маленькай чараўніцы гэта не самае лепшае слова. «Бамс». Палачкі ідуць да мамачкі. Тады я пайшла. Мае сябры выйдуць пагуляцца. Так, Холі. Мы з мамай падумалі, што было б добра, каб ты ўзяла Дейзі і Поппі на гульні са сваімі сябрамі. Але тата! Блізняткі навучацца вашым гульням. Але мама! Здорово, Холли! Здорово, Бен. Пойдешь погулять, Холли? Прабач, Флёр. Я не могу выйти погулять. А чаму? Со мною Дейзі і Поппі. Таму давядзецца гуляць у двары. Ой, які мілы смех. І зусім не мілы. Палачка! Ты хочаш падтрымаць мою палачку? Во як блішчыць. Не, Флёр! Котачка! Оу! Гляджу, твае сябры прывялі з сабою котку. Гэта Флёр! Яна дала Дейзі сваю палачку. Зразумела. Уцякай, котка! Вяртайся, Флёр! А якога небараку ператварылі ў гэтае насякомае? Не, мама! Гэта багоўка Гастон! Ён і павінен такім быць. О, праўда! Вядома, здароў, Гастон! Паслухайце, дзеці, блізняткі яшчэ малыя, таму, калі ласка, гуляйце акуратна. Так, каралева чартабалох. І яны павінны заставацца ў двары. Так, мама. Весяліцеся! Ад твоих сястрычак можна чакаць сюрпрызаў. Ведаю, мноства сюрпрызаў. Трымай палачку пры сабе, Флёр. Але яны ўсё адно мілыя. Я ведаю, што яны не хацелі мяне ператвараць у котку. Мяу-мяу.
Ну, у вас што, будзем гуляць? Я прапаную хованкі! Хованкі! Але праблема ў тым, што блізняткі яшчэ не ўмеюць лічыць. Я дапамагу лічыць. Я лічу вельмі добра. Ладно. А зараз заплюшчыце вочкі. Хутка, бяжым хавацца! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Усё, мы ідзем шукаць. Вой, а дзе блізняты? Дейзі, Попі! Небяспечна лятаць так высока. Котачка! Флёр зноў ператварылася ў котку! Уцякай, котка, вяртайся, Флёр. А дзе блізняткі? Ну, яны трошкі паляцелі. Яны ўцяклі! А яшчэ яны забралі маю палачку. Мамачкі, хто ведае, што яны з ёй наробяць? Не хвалюйся, мы іх знойдзем. Эльфы знаюцца на пошуках. А мы эльфы! Ну, і як вы збіраецеся іх шукаць? Лёгка. Гастон можа іх вынюхаць. Гастон, знайдзі Дейзі і Попі. Эльф-бог, Дейзі і Попі. Чаму так далёка ад дому? Зараз мы патэлефануем вашым бацькам. Трусік-зайчык. Не, Дейзі. Гэта было нядобра. Трусік-зайчык. Што адбываецца? Трусік-зайчык. Больш, больш, больш. Што гэта за шум? Гэта вунятуй. Здаецца, мы адшукалі маіх сясцёр. Скок, скок, скок! Скок, скок! Вау! Паглядзіце, колькі тут трусоў. А на гэтым капелюш майго таты. Попі! Дейзі! Што вы нарабілі? Трусікаў-зайчыкаў. Яны ператварылі ўсіх эльфаў у трусоў. Дейзі! Гэта ані весела, ані разумна. Аддай мне палачку. Котачка! Дейзі і Попі, я ведаю, вы не хацелі... Мяу! Птушачкі, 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 птушачкі. Фух, як думаеш, гэта ўсё? Усё. На шчасце, птушкам няма чым трымаць палачкі. О, Барнабі, Бен, вы не бачылі дзяўчатак? Коткі – гэта насамрэч Холлі і Флёр. А птушкі – гэта блізняты. Што? А Дейзі і Попі тут крышачку пачаравалі. Ну, ясна. А што гэта за трусы? Гэта эльфы. Вось як. Колькі ж давядзецца выпраўляць. Уцякайце, коткі, вяртайцеся, феі. Скачыце трусы, вяртайцеся, эльфы. Адлятайце, птушачкі, вяртайцеся, блізняткі. Холі, але ты мусіла прыглядаць за сястрычкамі. Але няня! Блізняты немагчымыя! Яны трохі бескантрольныя. Ну, нічога страшнага не здарылася. Нічога страшнага. Яны ператварылі нас у трусоў. Ведаю, я сама ўражана. Але... Дзяўчаткі развіваюцца ў чараўніцтве. Жабка, жабка! Лепш я забяру вашы палачкі. Сёння нам больш не спатрэбіцца магія. Але няня Сліва! Нельга пакідаць яе жабай. Нельга? Ну, напэўна, нельга. Ну, добра, Холі. Ператвары яе назад. Скачы
Бачиш, жаба, вертайся, няня. Добраніч, мої маленькі. Приємних снов. Яны ўжо заснулі. Ну, у іх быў складаны дзень, ваша міласць. Напэўна, гульні са старэйшымі дзецьмі вельмі стамілі іх, Холі. Так, мама, кшталту таго. Мне цікава, што за салодкія сны яны сняць. Тигр, алігатор, крокодил. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц, ваўчанятка Магдалена, лісянятка Вея, Мірон Володін. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі.